Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і сённяшні наш эфірны дзень мы пачынаем з сустрэчы і размовы. Не ведаю, наколькі гэта будзе ўсё ж таки абмеркаванне таго, што адбываецца ў Беларусі і за яе межамі, але тое, што адбываецца у канкрэтна адной узятай сітуацыі, хаця, безумоўна, можна глядзець на ўсё гэта шырэй ва ўсіх дэмакратычных сілах, можа і не толькі. Такім чынам у нас у эфиры паліталагіня, міжнародная сакратарка з адзіночання беларускіх студэнтаў Аліна Харысава. Прывітанне, Аліна. Прывітанне, Зміцер. Я хочу адразу расставіць такія пэўныя кропкі над усімі магчымымі і іншымі літарамі алфавіту, вызначыўшыся, што з'яўленне Аліны у нас сёння ў эфіры не азначае, што Аліна на дадзеным этапе вяртаецца ў эфіры Еўрарадыё з нашымі такімі рэгулярнымі сустрэчамі і стрымамі, дзе мы абмяркоўвалі і аналізавалі менавіта гэтыя падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Не сакрэт гэта і для Аліны, я думаю, ну і для ўсіх астатніх таксама как бы вызначаемся адразу, што зараз мы гаворым і спрабуем разабрацца ў адной канкрэтнай сітуацыі, а пра вяртанне, невяртанне, эфіры мы будзем казаць праз пэўны час, калі сітуацыя стане больш зразумелай і зменіцца. Такім чынам, давайте сённяшняя наша сустрэча, яна стала вынікам такого скандала, скажем шчыра, і даволі такого гучнага скандала, нагодай і падставай для якога стала інфармацыя, матэрыял, відэо, сюжэт у прапагандысцкім БТ, дзе расказалі, як Аліна нібыта пагадзілася і пачала супрацоўнічаць са спецслужбамі КДБ найперш, ну але ўсё пачыналася не так наўпростава, не з КДБ, нібыта з СБУ, хаця і гэты момант таксама выклікаў шмат дыскусій. Давайте разбірацца, і калі ласка, пішыце свае пытанні, пішыце свае каментары ў чаце дыскусіі. Мы абвяшчалі збор пытанняў яшчэ ад учора, была адпаведная інфармацыя ў нашым тэлеграм-канале, пэўныя пытанні ёсць, яны ў мяне тут ужо выдрукаваныя, падрыхтаваныя, таму, калі ласка, у мяне ёсць свае, ёсць уже ад нашых гледачоў, і мы чакаем новых пытанняў. Але, Аліна, давайте пачнем з самага пачатку. Як пачалася гэтая гісторыя как бы контактаў са спецслужбамі і якія, ну, как бы жыццёвыя сітуацыі, там, ці як што у вас адбывалася ў жыцці на той момант? Ну, карацей кажучы, з чаго ўсё пачыналася? Так, на мяне пачалі ціснуць са спецслужбы ўжо даўно, некалькі год. Калі год таму пачаўся вельмі моцны ціск на сям'ю, і то бок быў такі ціск, што нават тыя людзі, з кімі я была там у працоўных стасунках, я самі дзялілася, яны не разумелі, чаму менавіта на мяне такі ціск, таму што гэта такі беспрэцэдэнтны быў ціск. То бок і на сям'ю, і на блізкіх, і нават там суседзі, усе проста ад гэтага страждалі. Ну так, і таму я была па сутнасці вымушаная пайсці на камунікацыю там з адным са спецслужбоўцаў, таму што ён мне тэлефанаваў проста калі ён затрымоўваў маці там у шпіталі, і пасля тэлефанаваў з яе тэлефона мне з машыны, каб я адказала на паведамленне, калі яго ігнорыла. І ну, вось такі вось ціск, ён пачаўся 10 год таму, узмоцнены. І, па сутнасці, ўжо зараз заднім числом разумеючы, яны вось такую гульню на некалькіх фронтах вялі, і, па сутнасці, тады пачалі напісаць вось як з аккаунта СБУ менавіта. Чакайце, Аліна, я трошку ўжо на самом пачатку заблытаўся. То бок спачатку відавочна вам тэлефанаваў гэбіст з тэлефона маці. Гэта было першае, як пачаўся там ціск праз сваякоў. Гэты вось этап, ён, напэўна, на нейкім там моманце завяршыўся там, ці спыніўся, ці быў на паузу пастаўлены?
Ён спыніўся толькі праз некалькі там месяцаў, то бок эта гісторыя спынілася ўжо пасля, як гісторыя з вось гэтым быццам бы СБУшнікам скончылася. Гэты масіраваны ціск на мяне вёўся, і на той момант з мяне хацелі выцягнуць інфармацыю з там запісы, каб я вяла, выцягнуць інфармацыю у тым ліку там пра еўрарадыё. Я вас скідала тады з Міцем, што вось хочуць такія-то пытанні там задаюць пра еўрарадыё, я тыпу ігнарую, але вось проста будьце уважлівы, калі гэта запытваюцца, то гэта хутчэй за ўсё будуць юбісты. То бок вось такую інфармацыю з мяне хацелі выцягнуць, але для мяне гэта было настолькі непрымальна, што мяне вось у той момант развілася дэпрэсія, то бок я з таго часу в сутнасці на антыдэпрэсантах, тому што для мяне настолькі непрымальна была сапраца са спецслужбамі, і у той жа самы момант мне настолькі непрыемна было той думкі, што тыя людзі у Беларусі, якія для мяне блізкія, якіх я люблю, яны страдаюць ад таго, што я раблю, што адзіная думка, адзінае выйсце, якое ў мяне проста ў галаве ў той момант узнікла з гэтай сітуацыі, гэта просто каб мяне не існавала. І вось у мяне на фоне гэтага пачаліся вось гэтыя суіцыдальныя думкі, і тады я наведала псіхатэрапеўта, потому што гэта ненармальна, конечно, калі тебе спрабуюць вось так прыпыніць твою дзейнасць і ўзнікаюць гэтыя суіцыдальныя думкі. Але Аліна, а я буду адразу по ходу, каб мы далёка не адыходзілі ад пэўных момантаў. У гэты момант, калі у вас былі ўжо там праблемы псіхалагічныя, дзесьці ментальныя, там суіцыдальныя, як вы кажаце, думкі, у вас не ўзнікла думкі, што вы на дадзены момант знаходзіцеся на пазіцыі там хай сабе і ў якасці валанцёра, але ўсё ж таки на пазіцыі некага кансультанта па пытаннях, як мы вот раней вас прадстаўлялі, стратэгіі і аналітыкі. То бок ваша праца ёсць стратэгія і аналітыка. Важная праца, сур'ёзная праца, а у вас вось такі жыццёвы перыяд з праблемамі, якія могуць паўплываць на тое, як вы выконваеце сваю працу. Не было думкі спыніць, там узяць адпачынак за свой кошт? Не было думкі. Я дзелілася тым, што у мяне вось пэўныя такія праблемы ёсць. Пасля яшчэ ў аварыю патрапіла, я пра гэта таксама паведамляла калегам. Але я ўпэўнена, што у нас просто такая сітуацыя ў беларускага грамадства, што мы жывем просто ў дэмакратычным рухе. Мы живем у ціску, под ціскам гэтым ужо не першы год. Гэта ненармальнае жыццё 100%. Оно ненармальнае ні для кого, ні для медыа, ні для палітыкаў і так далее. У нас у кожнага ёсць пэўныя траўмы, і я ведаю, як гэтым працаваць. Я адразу звярнулася да лекара, мне адразу нямецкія інстытуцыі яны дапамаглі. То бок мне значна палепшыла, там праз пэўны час я пачала прымаць антыдэпрэсанты. То бок калегі мне таксама давалі, яны мяне падтрымоўвалі, казалі, што все нормально, калі там зараз патрэбен нейкі час, калі патрэбна адысці ад гэтага. Я з гэтым працавала настолькі, наколькі я магла, але гэта ніяк не ўплывала на мою працу. І нават больш, то бок нават з-за таго, што я знаходзілася ва ўразлівым стане, мы пагаворым пра тое, дзе я бачу, якія мае памылкі былі, але за год масіраванага ціску з мяне нічога не выцягнулі, акрамя таго, што кружочак я запісала. Аліна, давайте таксама троху вернемся, каб разабрацца. Вось гэтыя, скажем, спробы выцягнуць з вас там інфармацыю, ці кантактаваць з вами, ці каб вы з імі камунікавалі, вось гэта ГБшніка, які званіў з тэлефона маці і потым працягваў вам пісаць і з вами камунікаваць, спрабаваць камунікаваць, скажем так. І гэтыя з'яўленне аккаунта ці там, скажем, зварота для вас так званага агента СБУ, яно былі паралельна ці ўсё ж таки неяк так адзін скончыўся, другі пачаўся? Яны былі паралельна, і вось мы зараз можам перайсці да гэтага. Калі мне напісалі з гэтага аккаунта СБУ, падчас праверкі тыя словы, якія вось я зараз кажу, гэта таксама гэтаму знайшлі пацверджанне, я адразу разумела, што гэта хутчэй за ўсё КДБ. І у мяне ёсць перапіскі з маімі блізкімі людзьмі, дзе я просто скрины кідала, першыя перапіскі, я казала: глядзіце, новыя метады з'явіліся, гэта хутчэй за ўсё, у мяне ёсць вельмі моцнае пачуццё, што гэта КДБ. І там наступным паведамленнем я вось не ведаю, ці ігнараваць, ці паспрабаваць выйсці на чыстую воду. І вось моя памылка была ў тым, што я ўступіла ў гэтую камунікацыю, палічыла, што я магу яго вывесці на чыстую воду, і што супраць мяне там нічога не выкарыстаюць. Па сутнасці так і атрымалася. То бок
у гэтай перапісцы як шла размова, там мне спачатку нейкія зусім дзіўныя нейкія прапановы давалі, і гэта вельмі дзіўна выглядала, бо я была вельмі ўпэўнена, што гэта КДБ. І пасля мне пачалі пісаць, што мы табе можам дапамагчы тыпу з гэтым ціскам КДБ, тыпу прабіць, хто гэты чалавек, які на тваіх родных цісне і гэтак далей, паспрабаваць там табе дапамагчы, як з ім камунікаваць. І ў той момант у мяне ў галаве просто ўзнікла думка, што а я яму пісала, што я яму не веру, што ён СБУшнік, і я паверу толькі тады, калі ён мне зробіць запрашэнне ва Ўкраіну, пакажа там ва Ўкраіне сваю корачку, і тады я паверю, што я размаўляю з СБУшнікам. Да гэтага моманту я не веру. І я ніякай інфармацыі, я ні на якія пытанні я не буду адказваць, тому што у мяне няма нават упэўненасці, што я не з КДБшнікам размаўляю. І пасля вось гэтыя прапановы наконт дапамогі з ціскам з боку КДБ узнікла такая вось прапанова верыфікаваць адзін аднаго. Просто каб я могла даверыць гэту інфармацыю, якая датычыцца у тым ліку маіх родных. І я запрасіла відос з корачкай, каб я бачыла вадзяныя знакі, а з мяне гэты кружочак попрасілі. І ў маёй галаве гэта было як якая спецслужба, ніводная спецслужба, ніводнай краіны, яна не будзе падпісваць чалавека сабе на там супрацу кружочкаў. Гэта было як верыфікацыя на вось персанальным узроўні, каб мне дапамаглі знайсці вось гэтага чалавека КДБіста, калі гэта СБУшнік. То бок калі гэта СБУшнік, я нічога не страчваю, з мяне нічога не запытваюцца на гэты момант, мне проста дапамогуць з гэтым КДБшнікам. Паглядзець, хто гэта чалавек, калі у іх ёсць такія нейкія пулы, і таксама просто там з нейкімі парадамі, як з ім камунікаваць. Калі гэта КДБшнік, то пасля гэтага кружочка пачнуцца нейкія дзіўныя пытанні, і я просто выяўлю, што гэта КДБшнік, і салью. І я вырашыла уступіць у гэтай гульні. Гэта была моя памылка, і я ўсім раю такога не рабіць. Але на той момант я вырашыла, што магу вось у гэтай гульні пагуляць. І ў першую чаргу я заўсёды мной кіравала вось жаданне, я не ведаю, бяспекі тым людзям, якія побач са мной знаходзяцца. Для мяне перш за ўсё была бяспека тых людзей, якія ў Беларусі, блізкіх, сваякоў, па другую чаргу калегаў, калежанак, з якімі я працую. Таму заўсёды у мяне была вось гэта думка, гэта заўсёды моя каштоўнасць, што я не магу ніякай інфармацыі даваць, але пра сваю бяспеку ў той момант і пра тое, як гэты кружочак можа выкарыставацца пасля, я не подумала. А з яго выцягнулі вось такі вось сюжэт, пасля падмацаваўшы падробленай інфармацыі быццам бы ад мяне. Аліна, некалькі пытанняў вось на гэтым этапе. Першае, калі ўсё ж таки у вас была асноўная такая матывацыя, гэта даведацца, адна з асноўных матывацый, даведацца што-небудзь пра гэта КДБіста, які цісне на вашых сваякоў, атрымаць нейкі пра яго інфармацыю і гэтак далей. Першае, ці не было думкі звярнуцца, да прыкладу, у Белпол па дапамогу, каб яны дапамаглі з верыфікацыяй, там можа быць там з іншымі там нейкімі вызначэннямі? На той момант не было, тому што калі я паведамляла тым людзям, з якімі я супрацоўнічала пра ціск з боку КДБ, шмат дапамогі не было. І таму я вельмі радая, што некаторыя арганізацыі прызналі і задумаліся пра свае пратаколы бяспекі пасля гэтай сітуацыі. Я спадзяюся, што гэта проста будзе таксама такім добрым урокам і добрым прыкладам для ўсіх беларускіх арганізацый. Просто не забывацца, што нягледзячы на тое, што мы жывем у Еўропе і ў даволі такім вольным сусвеце ў параўнанні з Беларусю, мы ўсё роўна знаходзімся ў вайне з гэтым рэжымам, і ён вядзе рэпрэсіі свае не толькі супраць грамадзян Беларусі ў Беларусі, а яшчэ і супраць грамадзян Беларусі, якія знаходзяцца ў Еўропе. Просто пра гэта не забывацца. Таму я на той момант не звярнулася, таму што карацей, да, ось такая ситуація була. Добра, тады другі момант. Пытанні з тэлеграм-канала з гэтай жа нагоды. То бок я цалкам пытанне зачытываю, тут яно з некалькі складаецца. У які момант спадарыня Аліна зразумела, што размаўляла з КДБ, чаму не апублічыла факт гэтай размовы адразу, як зразумела? Ці лічыць яна патрэбным рабіць падобныя кейсы публічнымі, нягледзячы на сорам і страту рэпутацыі? Ну і ў працяг фактычна на тую ж тэму пытання ад вашага калегі
сябры коорднацыйнай рады Караулова. Дарэчы, Караулаў будзе у нас у эфіры у сераду. Гаварыць будзем не толькі пра гэты кейс, але і пра коорднацыйную раду, але ў тым ліку такі вось невялікі анонс па ходу, выбачайце. Караулаў піша: дык ведаў ці не ОСЦ, што Аліна камунікавала з КДБшнікам, бо першапачаткова ў каментах яна пісала і у інтэрв'ю «Зеркалу» казала, што так, але потым Франак сказаў, што не, яна каменты выдаліла. Такім чынам, вось пра ўсю гэтую сітуацыю ад самага пачатку я так разумею, што усімі пратаколамі бяспекі прадугледжваецца, што калі на цябе выходзяць гэбісты, спецслужбы, там неважна, там СБУшнікі, масадаўцы, там ці яшчэ хто-небудзь, там ЦРУшнікі з ФБРаўцамі, першая справа паведаміць пра гэта сваім калегам, кіраўніцтву, там службе бяспекі той арганізацыі, у якой ты тым ці іншым чынам састаіш. Вот ці было такое паведамленне, на якім этапе і як да яго паставіліся? Спачатку першае пытанне, на якім я этапе зразумела, што гэта КДБшнік. Як я ўжо сказала, у меня ёсць пацверджанне таго, што я зразумела гэта з першага паведамлення, ну то бок не на 100%, але што ў мяне была вельмі моцная ўпэўненасць, што гэта КДБшнік, таму што, нягледзячы на тое, што перапіску я тут выдаліла, у мяне захавалася шмат скриншотаў і шмат паведамленняў маім блізкім людзям, дзе я дзелілася тым, што я адказала, як я адказала, дзелілася ў паведамленнях, дзелілася ў галасавых. Таму па гэтым крупіцам можна было маю даказательную базу таксама сабраць, і мы сабралі, і ёсць вялікі там пратакол, які вось цягам гэтага унутраняга расследавання быў сабраны. І так, наконт паведамлення офісу, глядзіце, у мяне ўсё яшчэ падпісана НДА, я не магу шмат казаць пра гэта. Адзінае, што я магу сказаць, гэта што я паведамляла пра ціск ад КДБ, і што офісу, і офіс гэта сам прызнаў у сваім дакуменце, які ён па маім кейсе зрабіў заяву, ім патрэбна таксама дапрацаваць там пратаколы бяспекі і іх палепшыць. Усё астатняе я, напэўна, не магу каментаваць, але тут патрэбна таксама разумець, што на мяне вёўся ціск адначасова з вельмі шматлікіх бакоў. І ў той момант, калі я паведамляю проста ў слязах пра ціск КДБ і пра тое, што яны робяць з сям'ёй, пэўныя моманты могуць проста не... На пэўныя моманты можна проста не звярнуць дастаткова ўвагі. Вось. Добра, я з дапамогай вожык і патрыётаў дакладню. З тлумачальных допісаў Аліны вынікае, што на сазвонах яна паведамляла пра наяўнасць гэтай камунікацыі. Як гэта выглядала? Яна сказала, што пагадзілася на супрацу са СБУ? Я не магу каментаваць тое, што адбывалася на сазвонах, на жаль, з-за НДА. Ці паведамляла я пра супрацу, пра пагаджэнне на супрацу са СБУ? Не, таму што я не пагаджалася на супрацу са СБУ. Як я ўжо растлумачыла, кантэкст гэтага кружочка быў зусім іншы. І тыя, хто кажуць мне, што гэта кружочак сведчыць аб тым, што я пагадзілася на супрацу са СБУ і нейкую інфармацыю СБУ казала, яны папалі ў срэп прапаганды. Таму што гэта тая павестка, якую нясе Пратасевіч у сваім відэа. Перад тым, як ствараць у сваёй галаве версію такую, як усё выглядала, патрэбна паслухаць абодва бакі, а я не давала каментары. Увесь тыдзень я не давала каментары, таму што я не хачу, каб гэта ўсё выглядала, быццам бы я спрабую апраўдацца. Я хацела сабраць даказательную базу. Я хацела, каб у мяне былі факты, якія я магу пред'явіць як калегам-калежанкам, так нейкія пэўныя факты, якія можна выносіць у паблік. І, на жаль, гучна прагучала версія толькі Пратасевіча, і моя версія, якую я сударожна напісала ў першую хвіліну, як мне патэлефанавалі і сказалі пра гэты эфір, якая зусім не поўная. То бок, гэта паведамленне ў Фейсбуку невялічкае. Таму людзі пачалі проста па крупіцах сабіраць свае версіі і спрабаваць гэта скампанаваць, што я лічу не вельмі правільным. Патрэбна спачатку даць выскавіцца абодвум бакам і пасля ўжо нейкія свае вывады рабіць. Але, ну, таксама
я кажу про тое, што прапаганда хлусіць, ці здзіўлены будзе хтосьці, што прапаганда хлусіць, мне падаецца, што ну не першы год з гэтым жывем. Аліна, ўсё ж таки вы памятаеце той тэкст, які вы ў гэтым кружочку нагаварылі, вы можете его зараз працытаваць? Не. Ну тому что калі яго слухаць, то бок там как бы вынікае гучыць такія словы, што я пагаджаюся супрацоўнічаць СБУ. Таму што гэта СБУшнік, я яго попрасіла запісаць мне корачку. Ён сказаў, што ён парушае правілы і яго за гэта звольняць. Таму я павінна запісаць штосьці такое, тыпу вось ён мяне попрасіў такі кружочак запісаць, каб тыпу яно было роўна на роўным узроўні. Вось. Ну ўсё ж такі, Аліна, шмат вельмі прэтэнзій было. Давайте вот мы пасля яшчэ перайдзем да таго, што адпавядае, апроч этого кружочка, там былі закіды про тое, што вы там злівалі інфармацыю, перадавалі там нейкую там скрыны і гэтак далей, што вы на гэта адкажеце, але перад гэтым усё ж такі вельмі шмат прэтэнзій нават з боку тых, хто вас падтрымліваў і разумее у пэўнай ступені гэтую сітуацыю, якую вы патрапілі, менавіта тое, што вы далі ну нібыта згоду на супрацу с СБУ, і аргумент такі, што для нас супраца з любой спецслужбай, там КДБ, СБУ, там ужо господи там усе іншыя астатнія ФСБ, Масад і ўсе астатнія, гэта не прымальна. Таму што ўсё ж такі спецслужбы пераследуюць свой інтарэс. Мы маем сваю супольнасць, якая не мае дачынення да спецслужбаў іншых дзяржаў. І калі ты перадаеш нават сяброўскай нібыта там спецслужбы сяброўскай краіне там СБУ інфармацыю, гэта ўсё адно ну как бы не на карысць ідзе сваім. Так вось вельмі шмат каментароў менавіта з гэтай нагоды. Ці лічыць Аліна этычным супрацоўніцтва з сапраўднымі спецслужбамі еўрапейскіх краін, калі супрацоўніцтва гэта фактычна шпіёнства за калегамі, піша адзін каментатар. Другі, чаму вырашыла быць здрадніцай беларускага народа? Абсалютна абыякава, з якой службай пані была гатова супрацоўнічаць, украінскай ці іншай еўрапейскай. Нічога добрага гэта за сабой не нясе. Ніякія ментальныя асобныя праблемы не апраўдваюць яе ўчынка. Чаму проста не прызнаць гэта, перастаць апраўдвацца і цалкам прызнаць сваю жыццёвую памылку. Трэцяе, супраца з замежнай выведкай незалежна ад выніку здрада, бо ніколі ты не будзеш ведаць, якія гэта прынясе вынікі. Здрада ёсць здрада. Можа толькі калі ты мэтанакіравана увядзеш чужаземныя службы ў падман, але для гэтага трэба мець вялікія мазгі. Ну і таких каментароў шмат. Я думаю, што вы чулі не далі, як там вот учора гэтую тэму таксама абмяркоўвалі, там скажем Ольга Лойка з Настай Роўдай таксама на гэтую тэму выказываліся. Ваша пазіцыя? Так, я цалкам згодная, і там быў камент про тое, вы зачиталі про тое, што чаму не прызнаць сваю памылку. Я сваю памылку цалкам прызнаю. Я разумею, што я зрабіла вялікую памылку, але памылка моя трошки ў іншым заключаецца, тому што зноў ж такі гэта тое, як інтэрпрэтуюць гэта сыходзячы з таго, як Протасевич преподнёс гэта. З майго боку я не зліла, не закидывала ніводнай інфармацыі, нічога, ніводнага факту яны ад мяне не атрымалі. Аліна, вот как бы у працяг вы працягнеце вот гэтую тэму, просто акурат такі ў працяг гэтага пытання. Таксама з тэлеграм-канала, калі мы давалі абвестку, збіралі пытанні. Як можна зразумець, якая частка перададзенай інфармацыі не нашкодзіць іншым, калі не можаш зразумець, з кім і навошта размаўляеш? Так, ну зараз я растлумачу. Для мяне таксама непрымальна супрацоўніцтва з любымі спецслужбамі. Але тут я павінна растлумачыць зноў жа такі кантэкст. Я ўжо яго прагаворвала. З мяне ніякага запыту не было. Я не павінна ніякай інфармацыі была даць. У маёй галаве гэта было як гэта хутчэй за ўсё КДБ. Калі я запішу кружочак, ён шмат нічога нікому не прынясе. Я ці высветлю, што гэта СБУ, і мне просто дапамогуць, з мяне ніякага запыту няма.
Гэта кружочек, ён быў для верыфікацыі на гэтым персанальным узроўні. Я ніякіх паперак не падпісвала. Я не ведаю. То бок рэкруцінг у спецслужбу ён не вядзецца праз кружочкі ў тэлеграме. Ну гэта мне падаецца зразумела. Таму я думала, што ці я высветлю, што гэта СБУшнік, ці я высветлю, што гэта КДБшнік. Я проста вырашыла, што я ось пабуду разумнай, пагуляю гэтыя гульні іхнія і высветлю, хто ж гэта за гэтым стаіць, высветлю, што гэта КДБшнік. Але ну вось тыпу я вельмі глупа зрабіла, запісала гэты кружочак, і яны пасля знайшлі выйсце. Ну у іх не атрымалася з мяне ніякай інфармацыі выцягнуць. Напэўна, гэтыя там спецслужбоўцы пакрыўдзіліся, што ў іх не атрымалася звёздачку на пагоны новую атрымаць, і яны знайшлі праз там 9 месяцаў, як гэта ўсё здарылася, сітуацыю эту выйсце, як эту всю сітуацыю сабе на карысць выкарыставаць. Але аб ніякай супрацы, аб ніякай перадачы інфармацыі з майго боку не ішло. Калі б тыпу гэта быў СБУшнік і мяне спрабавалі рэкрутаваць і даваць нейкую інфармацыю, не. Як я ўжо казала, для мяне гэта настолькі гэта настолькі моя моцная прасілка, што тыпу мне прасцей тыпу зрабіць самагубства, чым ісці супраць гэтага гэтай каштоўнасці. І я думала, я карысталася просто намерам зрабіць лепш людзям. Зрабіць так, каб ці маім родным менш ціску было, ці там я высветліла, хто гэта такі на іх цісне, ці каб высветліць, што гэта КДБшнікі, я ведала вось які яшчэ аккаунт, якім чынам вербуе людзей. Вось, зрабіла памылку, зрабіла вось гэты кружочак. І я цалкам яе прызнаю, я там выбачаюся і так далей. Інфармацыю я ніякую не перадавала. Чалавек пасля гэтага кружочку пачаў спачатку запытваць вельмі агульную інфармацыю. Такую, як быццам бы чалавек, які не ў кантэксце. І я гуглила просто навіны, я могла скинуць нейкую навіну. Почитаю, у меня няма часу на гэта. А пасля пачаліся дзіўныя пытанні, ці я адна жыву. Хто адказвае за пераезд у офісе? Я казала, я не могу на гэта адказваць. І пасля пачаўся ціск. Ты павінна нам адказаць, ці мы таму-то пакрыўдзімся, ці паскардзімся, ці яшчэ штосьці. Я подумала, нешта дзіўнае. Я пасля просто заблокавала, выдалила, а мне з іншага аккаунта пачаліся пагрозы. Ты, хто з намі поступіў у камунікацыю, ты просто так з этой камунікацыі не выйдуць. Мы цябе знойдзем, все такое. Я просто зноў-таки выдалила і заблокавала гэты аккаунт, тому што не дала б себя так ні СБУ, ніводная іншая спецслужба, акрамя КДБ, напэўна. Там ФСБ у гэтай сітуацыі. Таму ніякай інфармацыі не перадавалася. І все. Калі паглядзець на гэтыя скрыны, якія яны рабілі, меня сапраўды вось гэты час, які пасля таго, як это все апублічылася, я вельмі шмат часу правяла за тым, каб знайсці даказательную базу сама. То бок не просто там праверкі праходзілі, а ще я сама знаходзіла нейкую даказательную базу і спрабавала неяк знайсці падробствы і так далей. Таму што, калі я ведаю, што зроблена, а што не зроблена, то як это доказаць людям? То бок мне просто на слово ніхто ж не поверить. Таму там даволі складана цалкам усё доказаць, але ёсць некалькі таких рэчаў, за якія можна зачепіцца. Самае простае, каб доказаць, было гэта аўдыёзапісы. Таму што просто мы прыцягнулі нават там міжнародныя эксперты, якія аналізуюць аўдыё, то бок яны не разумеюць ні беларускую, ні расейскую, яны прааналізавалі і просто выявілі, што гэта штучны інтэлект. Это было самае простае для выяўлення. Другое, гэта со скринамі было цяжэй, тому што скрыны вельмі лёгка падрабіць, просто хтосьці перейменоўваецца маім імён і піша перапіскі, як это скрыняць. Але там такі бред несусветны, що просто жах. Мне было смешна, калі я скрыны читала. І пасля просто вось некалькі дзён таму фейкавы аккаунт мяне з нікам, як маё прозвішча, але без К ў пачатку, гэты аккаунт ён пачаў пісаць розным маім калегам, калежанкам, журналістам про тое, што я вам зараз всю праўду пра офіс распавяду, мяне звольнілі, все такое, і што я вось пакрыўджана, я хочу вам распавесці ўсю праўду, вельмі карявай беларускай мовай. І гэты аккаунт, ён быў зарэгістраваны на нямецкі номер,
але у красавіку. То бок хутчэй ну тыпу хутчэй за ўсё гэтыя скрыны просто пачалі рабіцца тады. Гэта вось адзінае, за што я магу зачапіцца. Ну так, вось. Але тыпу вы ведаеце, тут вельмі шмат таксама акцэнтуюць гэтай вось увагі на тое, ну, вось увагі вось на гэтую частку, але пра тое, што мой дом паказалі, ці пра тое, што да гэтага тур пагражаў, што я знікну і мяне ні Белінкет, ні за інсайдер не знойдзе і ні жыгар. Вельмі мала увагі было. А тыпу я сапраўды сябе зараз небяспечна адчуваю, і тыпу я паведаміла ўсё гэта нямецкім органам, і таксама пра вербоўку КТБ я паведамляла, калі ў мяне было сабеседаванне у лютым. Таму гэта ўсё нямецкія спецслужбы яны тут таксама ведаюць. Ну так. Ну вот акурат таки з гэтай нагоды таксама было пытанне, што Аліна напісала заяву у нямецкія службы, якая была рэакцыя, ці паведамляла яна пра тое, што ее там што дала згоду на супрацу с СБУ. Я не давала згоду на супрацу с СБУ, зноў ж такі, але пра весь кантэкст тэрапійскі разам з усімі доказамі я ім передавала. Так, і пра ўсю вербоўку з КДБ яны таксама ведаюць, і пра тое, што мой дом у Мюнхене хтосьці дымаў для гэтай перадачы, таксама яны ведаюць. Якая рэакцыя была, яна пакуль што ўсё разглядаецца, але, шчыра кажучы, паліцыя ў Нямецчыне была вельмі здзіўленая гэтай сітуацыяй. Яны думалі спачатку, што проста такая вось прыйшла, таму што КДБ ва ўсіх тут асацыюецца з СССР, таму так. Аліна, я разумею ўсё пра НДА і гэтак далей, але ўсё ж таки вот гэтыя словы з пытання Караулова, ну я не думаю, што ён будзе там перакручваць, вельмі как бы падаюцца дзіўнымі наконт таго, што калі вот ты кажаш, што ўсё ж таки паведамляла і даводзіла інфармацыю там пра там спробу КДБ там на цябе выйсці і ўсё астатняе, ну там СБУ можа і не, но пра КДБ, а Франек сказаў, што не, што нічога такого не было. То бок як вот ты сама разумееш эту сітуацыю? Я думаю, што лепш пытаць у Франыча, але пра тое, што тыпу у мяне вербавала КДБ суперактыўна, мы нават з вамі размаўлялі ў эфірах, таму думаю, што гэта не была таямніца. Ну вот менавіта про гэта пишут таксама спадар Зміцер. Аліна в эфіры Еўрарадыё колькі разоў казала, як ёй напісваюць гэбісты, а Аліна іх троліць. Офіс што, Еўрарадыё не глядзеў? Ну глядзеў не глядзеў, перыядычна глядзіць, конечно, але такая сітуацыя, ну ты сапраўды ставілася несур'ёзна да ўсёй гэтай сітуацыі, ты сапраўды разлічвала перайграць, патроліць, паздзекавацца, бо мы і в эфіры жартавалі на гэтую тэму, мы і так пры сустрэчах недзе там как бы узгадывалі ў кампаніі, што вот там Харрисова там поставила на месца этого гэбіста. Неяк па-дзіцячы ўсё ж таки вот з сённяшняга пункту гледжання гэта вот такое стаўленне выглядае. Ну что я тут могу сказаць? У мяне як мне патрэбна было адказваць? Мяне прымушалі неяк адказваць. То бок адзіная стратэгія гэта была sorry, I need like 10 more minutes. Okay, it's fine. Прабачце. Карацей, я не могла... Это агент Штазі падхадзіў? Так. Я не могу... Ну, тыпу, мяне прымушалі неяк адказваць. Тыя, хто хоць раз былі вымушаныя уступаць у камунікацыю з КДБ, яны разумеюць, што ну, у тыя моманты, калі ты не можаш проста ігнараваць, калі на цябе настолькі ціснуць, але і пайсці на нейкія згоды таксама не можаш. Гэтыя людзі разумеюць, што камунікацыя, ці нават тыя, хто каго там затрымлівалі, і з кім у каго была размова з КДБшнікамі, яны разумеюць, што камунікацыя з КДБшнікамі, она вось так вось адбываецца. То бок ты спрабуеш хоць неяк проста увільнуць ад нейкіх як правакацый і так далей. Але ну, ці была вымушаная адказваць? Так. Моя стратегія была такая, што я, па-першае, ну, тыпу, я не хочу іх там пасылаць, таму што я не хочу іх зліць, у іх ёсць вельмі моцныя рычагі ўплыву там таксама, так? Па-другое, я прабавала неяк па-чалавечы проста адказваць. Ну, то бок, без там нейкага зачувствия ці яшчэ чагосьці. Я проста спрабавала нейтральна па-чалавечы адказваць.
калі мне патрэбна было адказаць. І я запытвалася пытанне. Мне пішуць штосьці, я заўсёды пытанне пасля 2 дня ігнору. Зноў ж такі мне штосьці напішуць, я зноў удакладняючае пытанне, то бок я просто гуляю дурачку. І калі неяк там сітуацыя да гэтага даходзіла, я магла самім пажартаваць. То бок я магла дзесьці патроліць ці штосьці такое, але гэта былі сітуацыі, калі я была вымушана ўступаць у камунікацыю у тым ліку. Ну, так, я была вымушана ўступаць у камунікацыю. Калі мне, ведаеце, гэта настолькі насамрэч часам было складана, таму што там не адказваць і ігнараваць, таму што я вельмі большасць вось гэтага часу, якая у нас была нейкая камунікацыя з КДБ, большасць гэтага часу гэта былі ігноры. Яны тэлефанавалі, я там блочыла, я ігнорила па шмат дзён, але настолькі ж цяжка таксама эмацыйна не адказваць там, калі, напрыклад, сижу з вами, зміце, размаўляю, а мне паралельна піша КДБшнік і кажа: «О, як цікава, гляджу цябе на Еўрарады і праходжу побач і піша адресу маёй хаты». Гэта, і вось прадоўжваюць далей эфір. Яны вельмі хацелі мяне маральна сламаць. І я разумею, што адзіная мэта, якая за гэтым усім стаяла, гэта, у іх не атрымалася выцягнуць з мяне нейкай інфармацыі, але перарабіць гэта ў такі сюжэт, каб мяне дыскрэдытаваць і мяне выбіць проста з публічнай прасторы, гэта была іх мэта. Тыя, хто зараз падмацоўваюць яшчэ гэтую прапаганду, па сутнасці гуляюць разам з прапагандай на адным баку, спрабуючы мяне выбіць з публічнай камунікацыі. Вось. Так, я тут праглядаю, што яшчэ пішуцца, шмат пытанняў да Аліны. Ёсць падпісаны НДА з офісам, то бок усе валанцёры і валанцёркі падпісваюць НДА. З першага паведамлення зразумела, што гэта КДБ, навошта і як тады кружок, і як яна сама пацвердзіла. Наконт кружка ўжо Аліна ўсё расказала, то бок НДА падпісваюць і валанцёры. Глядзіце, у офіса ёсць служба валанцёраў офіса. Гэта адное. Іншае — гэта валанцёрскае пагадненне. Тое, як вы працавалі з офісам. То бок я была незалежная экспертка, якая працавала ў межах аддзела стратэгіі аналітыкі. Гэта азначала тое, што я незалежная ад офіса у сэнсе маёй працы. Вось. Вывести КДБшника на чистую воду, только причем тут суицидальные думки. Мы ж усе в депрессии хотим выводить КДБшнику на чистую воду. Так. Теперь Алина кажа, что записала кружок, потому что хотела побачить корочку СБУшника, и он написал, что его задоволить. Гэта вельми по-дзіцячу все выглядае. Сапраўды, зараз, конечно, можно казать по-дзіцячы ці не по-дзіцячы. На жаль, у нас бракуе часу. Я хотел бы закончить гэтую размову тым, што офісам, як ужо адзначала Аліна і пісалі ўсе СМІ, Еўрарадыё таксама была праведзена, я так разумею, першасная праверка. Прызначаная і праведзеная праверка, падчас якой спецыяліст там па бяспецы не было выяўлена пацверджанняў перадачы якой-небудзь адчувальнай, службовай альбо непублічнай інфармацыі, здольнай нанесці шкоду дзейнасці офіса, бяспецы яго супрацоўнікаў і супрацоўніц, партнёраў, а таксама беларусаў і беларусак, якія звярталіся па дапамогу. Але я так разумею, што не толькі супраца з офісам на дадзены момант прыпыненая, але і праверка працягваецца. Так, я сама ініцыявала праверку ў свой бок і прыпыніла супрацу да таго часу, калі не будуць проста вынікі канчатковыя, калі я просто не магу паказаць там усім грамадству і калегам, калежанкам, што вось глядзіце, я чыстая ўсё тое, што я кажу, вось тут факты, все пацверджана. Вось, і таму я сама ініцыявала, таму што мне нічога няма скрываць. Я просто аддала ўсе гаджеты, ўсё, што ў мяне ёсць, і сказала, що, глядзіце, што угодно. Я адразу пасля гэтага выпуску паехала на праверку, то бок это адбылося вось прям адразу. І калі вось паглядзець на гэтыя там вынікі праверкі, то просто становіцца зразумела, што, па-першае, калі б я сапраўды давала нейкую інфармацыю КДБ, наўрад ці б яны рабілі выпуск супраць мяне і адкрывалі сваю агентку грамадству, таму што навошта такі рэсурс губляць, так? Па-другое,
калі б у іх быў хоць адзін доказ, господи, ну хоць адзін доказ таго, што я давала. Па сутнасці ўсё відэа яно заключаецца ў тым, што кружочак пасля нейкі аповед рамана, нейкі ось такі, які он сам придумаў, і пасля як пацверджанні галасавыя, якія прерываюцца на моманце, да-да, зараз усё скіну, зараз скіну, але што я скінула, вось хоць адно нешта яны паказалі ў гэтым эпізодзе? Не, таму што ў іх няма чаго паказваць. І ну так, па сутнасці я бы, ну тыпу, я вельмі хачу гэты кейс, каб ён, я признаю сваю памылку цалкам, што нельга было ўступаць у камунікацыю, і вось гэтая гульня яна была праблемнай, што я сама не паклапацілася пра сваю вось бяспеку, што гэта сітуацыя вось такім чынам абярнулася. Я признаю гэтую памылку, я выбачаюся, але я признаю, я таксама магу сказаць упэўнена, што гэта ніякім чынам не нанесла шкоду нікому, тыпу, і гэта была свядомая пазіцыя, з якой я ўступала ў гэтую камунікацыю. Самая першасная мэта для мяне не нанесці шкоду нікому. І я спадзяюся, што гэтая сітуацыя, яна проста, па-першае, паслужыць таким урокам для ўсіх там НДАшек, для ўсіх арганізацый, каб мы проста больш клапаціліся пра бяспеку, пераглядзелі свае протоколы бяспекі, правялі там пэўныя праверкі і ўсё астатняе. Па-другое, як я ўжо сказала, я сябе не адчуваю ў бяспецы зараз. Там яшчэ былі моманты менавіта ў Германіі, у Нямецчыне, якія тыпу ставяць пад пытанне маю бяспеку. І я спадзяюся, што гэты кейс паслужыць на карысць тым беларусам, якія падаюцца тут на міжнародную ахову. І я паспрабуюся для гэтага зрабіць, таму што, на жаль, Нямецчына зараз не прызнае праблемы беларусаў, якія падаюцца на міжнародную ахову, толькі ў суперрэдкіх кейсах. І ну, я буду рабіць усё тое, каб да беларусаў зараз тут прыслухоўваліся ў Нямецчыне і проста пабачылі, што ім пагражае небяспека не проста нават у Беларусі, а ёсць людзі, якія тут гатовыя працаваць на беларускі рэжым. Дзякуй, Аліна. Ну і дзякуй, што знайшла сілы і здольнасці расказаць, ну, прынамсі, як з твайго боку бачыцца ўся гэтая сітуацыя. Я думаю, што варта з ўсёй гэтай сітуацыі зрабіць некалькі высноваў. Першае, гэта ўсё ж такі любыя спробы камунікаваць з вами спецслужбы, любой трэба імгненна спыняць і паведамляць пра гэты факт сваім калегам, а па магчымасці ўвогуле рабіць публічнымі як мага шырэй. Увогуле не камунікаваць, не ўступаць у камунікацыю. Ну і безумоўна тое, да чаго мы прыйшлі, вот бачыце, праз такі досвед, таму што заўсёды казалі, вот кдэбісты, лукашысты выйдуць і спрабуюць завербаваць. А ўсё ж такі прыйшлі да высновы агульным такім спробай атрэфлексаваць гэтую сітуацыю, што з любой спецслужбай звязвацца не трэба. Любая спецслужба з-за нейкай сваёй карысці, калі вербуе там как бы прадстаўніка беларускіх дэмсілаў, то гэта не для того, каб прынесці карысць беларускім дэмсілам, а з нейкіх сваіх інтарэсаў. Таму не трэба быць как бы думаць, што сяброўская, не сяброўская. Праверка працягваецца. Пакуль што спыненая як супраца з Алінай з боку офіса. Ну і як мы уже сказали, з боку Еўрарады мы таксама ставім на паузу наши рэгулярныя сустрэчы. Тым не менш мы будем паведамляць пра тое, як развіваецца сітуацыя далей с гэтымі і праверкамі і ўсімі астатнімі нюансамі. А на гэтым развітваемся. Дзякую усім за тое, што былі з намі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь, беражыце сябе. Дзякуй, до сустрэчы. Жыве Беларусь.